Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. У вёсцы Зябраўка на Гомельшчыне упаў і выбухнуў беспілотнік. Пра гэта паведамляе выданне «Флагшток». Паводле крыніцы рэсурсу дрон упаў на гаспадарчую пабудову, у выніку чаго ўзнік пажар і будынак згарэў ушчэнт. Інцыдэнт адбыўся ў ноч на 27 лютага. Тады чытачы «Флагштоку» паведамлялі, што чулі страляніну і выбухі. Пры гэтым зводкі МНС узгарання ў Зябраўцы не фіксавалі. Напярэдадні пра выбух на ўсходзе Менску у мікрараёнах Азярышча і Новая Баравая пісала «Зеркала». У Першамайскім раённым аддзеле надзвычайных сітуацый журналіста выдання заклікалі не хвалявацца і запэўнілі, што калі б выбух адбыўся, грамадзянаў, цытата, абавязкова б апавясцілі праз тэлевізар і навіны. У прапагандысцкім апараце Лукашэнкі чарговая страта. У дзень свайго 60-годдзя памёр Юрый Азаронак. Азаронак – адыёзны прапагандыст 1990-х гадоў. Мужчына атрымаў прызнанне рэжыму праз тое, што здымаў ідэалагічныя тэлестужкі пра апаненту Лукашэнкі, а таксама вёў публіцыстычную праграму «Тайныя крыніцы палітыкі», дзе паклёпнічаў на беларускую апазіцыю. У 2008 годзе прапагандыста звольнілі з пасады намесніка старшыні Белтэлерадыокампаніі за п'яны дэбош. З 2014-га Азаронак працаваў у аддзеле інфармацыі грамадскіх сувязяў кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Дынастыю прапагандыстаў працягнуў і сын Юрыя Григорий Азаронак. Сейм Латвіі ухваліў забарону на турыстычныя паездкі ў Беларусь. Закон у першым чытанні падтрымалі большасцю галасоў. Паводле ўраду краіны захада дапаможа перадухіліць перавоз праз мяжу санкцыйных тавараў, а таксама пазбегчы магчымых вербаванняў і затрыманняў грамадзянаў Латвіі ў Беларусі і Расіі. Цяпер, як адзначае агенцтва Летам, латвійскія кампаніі прапануюць 9 маршрутаў у гэтыя краіны. Згодна з папраўкамі ў закон, кабінет міністру мусіць падрыхтаваць распараджэнне пра закрыццё памежных пунктаў для грамадскага транспарту да 17 сакавіка. Польшча заявіла пра сур'ёзны інцыдэнт з удзелам лятучага аб'екта з Беларусі. Ён упаў на жылы дом і пашкодзіў дах будынку. Праўда, гаворка ідзе не пра баявы дрон, а гроз кантрабандаю. Здарэнне адбылося ў вёсцы Кнышевічы Сакольскага павету. Паводле мясцовых уладаў сітуацыя, калі кантрабанду дастаўляюць метэаралагічнымі шарамі і дронамі, адбываецца не ўпершыню. Такія грузы падаюць ужо некалькі месяцаў, звычайна на полі ці ў лесе. Гэта першы выпадак, калі груз прызямліўся ў жылым раёне і пашкодзіў будынак. І тут была небяспека, бо калі б нехта быў у двары, то мог бы не паспець схавацца, пачуўшы свіст. У грузе былі больш за 1500 пачкаў цыгарэтаў польскіх марак. Цяпер памежная служба Польшчы высвятляе асобы злачынцаў. У Гомлі на аукцыён выставілі аўтамабіль украінкі, якое судзілі да 9 гадоў калоніі за нібыта шпіянаж. Аднак гандляванні не адбыліся, бо жаданне купіць машыну выказала толькі адна асоба. Гандляванне зарганізаваў гомельскі філіал прадпрыемства «Белюрзабеспячэнне», якое у тым ліку прадае маёмасць палітвязняў. Кантора спрабавала прадаць мінівэн 2008 года за больш як 38 000 беларускіх рублёў, або 12 000 долараў. Машына належыць жыхарцы Чарнігава Наталі Захарынцы. Жанчына ездзіла ў Беларусь, каб гандляваць на мясцовых рынках. Падчас адной з такіх паездак яе затрымалі праз падазрэнне ў шпіянажы. Летась Захарынку вызвалілі з-пад варты і дэпартавалі ва Ўкраіну. Белэнерга паведаміла пра ліквідацыю пашкоджання трубаправоду ў Мазыры. Жыхары гораду правялі без цяпла і вады не менш за 12 гадзінаў. Паводле прэс-службы кампаніі, за час рамонту гарачая вада ў батарэях мозырцаў астыла да плюс 50 градусаў, а вось тэмпература памяшканняў нібыта не апускалася ніжэй за неабходныя параметры. Пры гэтым на двары слупок тэрмометру паказваў ніжэй за 0. Гэта не першая аварыя на камунікацыях, што адбылася апошнімі днямі. Гэтак 25 лютага Першамайскі і Савецкі раёны Менску засталіся без электрычнасці ў выніку абрыву электралінію. Яшчэ раней у Асіповічах прарвала водаправод, у выніку чаго без вады застаўся цэлы горад. На ліквідацыю наступстваў аварыі спатрэбілася 13 гадзінаў. Напярэдадні 8 сакавіка чыноўнікі пастанавілі замарозіць цэны на кветкі. Міністэрства гандлю правядзе кантрольныя рэйды па ўсёй краіне. Ведомства разам з абласнымі і гарадскімі выканкамамі будуць маніторыць крамы і прадаўцоў кветкавай прадукцыі. Рэйды адбудуцца з 3 да 7 сакавіка. Акрамя таго, Марк заклікае беларусаў звяртацца на гарачую лінію і паведамляць пра вельмі дарагія кветкі. На думку чыноўнікаў захада, паспрыяе перадухіленню спекуляцыйнага росту цэнаў напярэдадні святаў. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.